Сёння я хацеў бы паразважаць з вамі пра уласны выбар. І пачаць хацеў бы з гісторыі, якая калісьці вельмі моцна паўплывала на маё жыццё, на самога мяне. 20 гадоў таму я хадзіў у пешую пілігрымку з горадні да Вільні. І з сотні пілігрымаў, якія тады ішлі разам, я быў адзіны, хто ішоў басанож. Мы ішлі 200 кіламетраў, амаль тыдзень, і за гэты час я літаральна ў кроў збіў свае ногі аб асфальт ды камяні. Настолькі моцна, што даводзілася ногі бінтаваць. Пры гэтым і павязкі перыядычна даводзілася змяняць, бо і яны сціраліся аб камяні. І ўсё-ткі да вострай брамы тады я дайшоў. У дарозе быў час падумаць пра многае. І менавіта тады я зразумеў і прыняў, што нават ідучы супольна агульным шляхам, кожны з нас найперш праходзіць шлях уласны. І колькі бы адзінадумцаў, паплечнікаў не ішло з табою побач да агульнай мэты, усё адно боль ад камянёў, якія рэжуць твае ступні, адчуеш толькі ты. Апошнім часам мы ўсё часцей з вамі робімся альбо нявольнымі ўдзельнікамі, альбо сведкамі ўсіх гэтых бясконцых срачаў ды інтрыгаў, якія літаральна залілі шэрагі пратэстоўцаў. Гэткае дэжавю з апазіцыяй мінулых гадоў, якая часцяком, здавалася, ваявала больш адно з адным, чым з Лукашэнкам. Канешне ж, гэта вельмі дрэнна. У выніку інфармацыйная павестка дня замест таго, каб матываваць пратэстоўцаў працягваць змаганне ды заахвочваць далучацца да пратэсту ўсё новых і новых удзельнікаў, расчароўвае ў самім змаганні, сее недавер у шэрагах пратэстоўцаў, выцягвае з пратэсту і без таго абмежаваныя сілы ды рэсурсы. І гэта, здавалася б, патавая сітуацыя, таму што правакатары, траянскія коні, медыйныя бурбалкі, гапоны і нават банальныя махляры і сапраўды намагаюцца альбо ачоліць пратэст, альбо знішчыць яго знутры. І ігнараваць іх, канешне ж, нельга. І адначасова звярнуць усю ўвагу толькі на іх таксама было б, прынамсі, недальнабачна. Ну бо калі уся ўвага толькі на сварах ды на звадах, то калі тады, уласна, змагацца з Лукашэнкам ды з крамлёўскую пагрозаю? Уявіце сабе, скажам, вашага суседа, які дагэтуль палітыкай наагул ніколі не цікавіўся і актыўнай грамадзянскай пазіцыі таксама не меў. І да якога вось вы прыйшлі, каб паразмаўляць, каб нешта патлумачыць, каб далучыць да агульнага змагання. Вось зірне ён на гэтыя ўсе срачы. І што ён скажа? Ды вы там все паахуевалі, што вы мне галаву дурыце. Ну неяк так, прыкладна, як ён усе гэтыя 26 з лішкам гадоў і казаў. Праўда? Дык што ж рабіць? Насамрэч усё проста. Мы папросту павінны працягваць гнуць сваю лінію. Мы павінны працягваць сваё змаганне супраць Лукашэнкі і за незалежную Беларусь. Пры гэтым у кожнага з вас можа быць свой лідар альбо свая лідарка, якім вы давяраеце, якім, да прыкладу, не давяраю я альбо хтосьці іншы. Нічого страшнага. Памятайце два моманты. Па-першае, хто б ні быў ваш лідар альбо ваша лідарка, з кім бы вы не ішлі супольна агульным шляхам да вольнай незалежнай Беларусі, гэта заўсёды найперш ваш уласны выбар. Змаганне за вольную незалежную Беларусь – гэта не гарантыі ад вашых лідараў, не абяцанні каго колечы і чаго колечы. Змаганне за вольную незалежную Беларусь – гэта заўсёды найперш уласны выбар кожнага з нас. Ну і па-другое, колькі б паплечнікаў не ішлі разам з вамі, боль ад камянёў, якія рэжуць вашыя ступні, адчуеце толькі вы. Канешне ж, мы павінны дапамагаць адзін аднаму, падтрымліваць тых, хто болей не мае сілаў і духу працягваць супольны шлях да агульнай мэты, быць салідарныя адзін з адным. Але боль на ўласным шляху, хто б вам што не абяцаў, кожны перажывае самастойна. Гэта і ёсць цана уласнага выбару. Ну і па скрыптум.
Тады 20 гадоў таму, стоячы на каленях на бруку перад вобразам Маці Божай Вострабрамскай, я зразумеў яшчэ адну вельмі простую рэч. Я магу літаральна ўсё. Дастаткова паставіць мэту і ісці да яе. І, канешне ж, мы з вами таксама можам абсалютна ўсё. У нас ёсць агульная мэта. Дык давайце ісці да яе разам, падбадзёрваючы і падтрымліваючы адзін аднаго. Не здавацца, не падаць духам, не апускаць рукі, ісці, не звяртаючы ўвагі на ўсе выпрабаванні. І тады ў нас абавязкова ўсё атрымаецца.